У Гомелі падыходзіць да завяршэння будаўніцтва школы ў 96-м мікрараёне. Дапамагаюць у рэалізацыі маштабнага праекта і студэнты. На працягу апошніх дзён на будаўнічай пляцоўцы працуе сервісны атрад БРСМ. У яго саставе 11 чалавек. Гэта навучэнцы мастацкага каледжа і каледжа народных мастацкіх промыслаў. Камандзір атрада студэнтка Белдута Ангеліна Калацэй. Маладыя людзі займаюцца афармленнем сцен. Новая школа складаецца з 4 блокаў. Студатрадаўцы працуюць у другім блоку, які прызначаны для навучэнцаў пачатковых класаў. На гэтым аб'екце памочнікі будаўнікоў будуць задзейнічаны да канца месяца. Улічваючы, што ўсе працуюць па спецыяльнасці, гэта адначасовай практыка і магчымасць заробку. Четвёртый дзень мы работаем. Мы работаем с 8 до 5. Ну, аб'ём работы, ну, пока што мы ещё весь аб'ём работы не видели, но пока што довольно-таки просто. Мы всё рисуем, всё по нашей специальности, нам всё нравится. Мы оформляем стены, рисуем кружочки. Ну, всё как дизайнер придумал. Гэтым летам, дарэчы, на аб'екце паспелі папрацаваць 3 студэнцкія атрады БРСМ. У іх было задзейнічана каля 40 чалавек.